Доброго ранку! Усім салют! Рады вітать вас у нашем добраранку! Сёння мы, Кася, Лесик і Паліна, падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Сябры, адсуньцеся, калі ласка! Кася, гэта ты нам? У кому яшчэ? Кася, табе не зручна сядзець? Мне трэба было такую пышную сукенку надзяваць. Ну нічога, Лесик, мне зусім не цяжка трошкі адысціся. Так. Кася, табе зручна цяпер? Дзякую, так значна лепш. А зараз не перашкаджайце мне, я буду рыхтавацца. Кася, ты нічога не пераблытала? Кася ніколі нічога не блытае. Мы паабяцалі нашым гледачам падзяліцца цікавай і карыснай інфармацыяй. А ты, Кася, вырашыла заняцца сваімі справамі. На самой справе я вырашыла якраз заняцца цікавым і карысным. І больш таго здзівіць і вас, і нашых гледачоў. Так, як цікава. Я падрыхтавалася і гатова здзіўляцца. Я вырашыла стаць канатаходкай. Кім-кім? Канатаходкай! Зайздросціш, Лесік? Трошечкі. Кася, канатаходцы вельмі смелыя і адважныя. Гэта яшчэ паспрабуй трымаць раўнавагу на такой вялікай вышыні. Вось я і хачу вам паказаць клас. Так, Кася, табе спатрэбіцца шэст. Так, можаш узяць вось гэта. Шэст, вядома, гэта добра, але для канатаходцаў вельмі важныя вушы. А гэта як? Я ж не на вушах на канаце стаю. Вушы адказваюць за нашу раўнавагу. Ага, тады мне трэба адно мое доўгае вушка пакласці з аднаго боку, а другое роўненька з другога. Дапамажыце мне, калі ласка, прыгожа вушкі раскласці. За вушкі мы цябе цягнуць не будзем. А вось наведаць доктара, які праверыць, ці здаровыя ў цябе вушкі, мы табе дапаможам. Дзякуй, вы самыя лепшыя сябры. Унутры вуха ёсць спецыяльны орган, які дае сігнал у наш мозг, у якім становішчы знаходзіцца наша тулава адносна паверхні зямлі. Так, і калі завязаць вочы і доўга-доўга круціцца, вушкі ўсё роўна дапамогуць вярнуцца ў зыходнае становішча і не зваліцца на падлогу. І я стану знакамітай канатаходкай. Ну, каб стаць знакамітай, трэба будзе пастарацца. А я гатовая! Мне вельмі цікава ставіць мэты і потым дасягаць іх. Прапаную паглядзець ранішні мультфільм, а потым пазнаёміцца з самымі знакамітымі канатаходцамі. Так. Сябры, а хто з вас быў у цырку? Такіх сярод нашых гледачоў шмат. А хто бачыў выступленне канатаходцаў? Такія нумары ў цырку заўсёды прымушаюць затаіць дыханне і трошкі пахвалявацца. А мастацтва канатаходцаў з'явілася яшчэ ў старажытнай Грэцыі. Потым яно стала даволі папулярным і ў старажытным Рыме. Канатаходцы заўсёды былі вельмі спартыўнымі людзьмі. Некалькі разоў хаду па канаце спрабавалі ўнесці ў спіс спаборніцтваў алімпійскіх гульняў. Але ўсё ж такі палічылі, што гэта больш не спорт, а мастацтва. І з гэтым можна пагадзіцца. Прычым па канаце хадзілі і мужчыны, і жанчыны. А мне б вельмі хацелася даведацца пра якую-небудзь знакамітую канатаходку. Такая жанчына жыла ў Францыі ў часы праўлення Напалеона Бонапарта. Я пра такога ў кніжках чытала. І якое ў яе было імя? Мадам Саквій. Гэта адна з самых вядомых канатаходак у гісторыі. Яна быццам танцуе на канаце. Так і было. Жанчына не раз з лёгкасцю прагульвалася па канаце, нацягнутым паміж вежамі сабора Парыжскай Божай Маці. Вы толькі ўявіце, колькі яна трэніравалася. Вельмі шмат. У яе быў уласны цырк, у якім яна сабрала яскравыя нумары паветраных гімнастаў. Вось гэта талент. А яшчэ ёсць дакладныя звесткі, што ў 70 гадоў мадам Саквій з лёгкасцю танцавала на канаце. Для таго, каб стаць лепшым у любой справе, трэба шмат займацца. Сучасныя канатаходцы спаборнічаюць у майстэрстве прайсціся па канаце над Ніягарскім вадаспадам. Ой, ух, ажно дух заняло! Прычым кожны са смельчакоў прыдумвае нешта адметнае для свайго шоу. І што, напрыклад? Адзін вядомы канатаходзец, імя якога вялікі Бланден, мог дайсці па канаце да сярэдзіны вадаспада, потым сесці і зрабіць сабе яешню. Ці яшчэ больш, прайсці свой маршрут на хадулях. Такое я магу ўявіць толькі ў марах. А я хачу параіць усім, хто думае зрабіць рэкорд, спачатку запісацца ў спартыўную секцыю ці цыркавую студыю і трэніравацца пад кіраўніцтвам трэнера. Так я і зраблю. А зараз давайте паглядзім мультфільм.
А ведаете, яким рекордом могут похвалиться все наши глядачи? Вы здогадались, про что пытается Кася? Я ведаю. Усе наши глядачи цудовно знаходят отказы на любое пытание. А еще наши глядачи робят вельми пригожие малюнки отказы. И пишут такие смехтолдые листы. Так, каждый день мы отрымливаем шмат листов, и некоторыми делимся с вами. Але есть такие листы и малюнки, якие мы читаем. Потом еще перечитываем и чекаем, не дочекаемся, коли начнется наша программа, как показать гэтые малюнки усім глядачам. Сегодня мы хотим познакомить вас с Зариной Балматковой, якая живет в городе Чарыкове Могилевской области. Арина не пропускає ні одної нашої програми. Одночі ми розказували про незвичайних риб. Арина захотіла довідатися ще більше. Одразу після програми почала шукати додаткову інформацію. І зробила ось такий малюнок. Так, він більше нагадує фотоздимок. Риба «Срібний паровоз» і риба «Пелікан» быцем плавають у глибині океана. Арина подробязно написала про кожну з гэтых рибок. Але мне сподобался другий малюнок от Арины, який она дослала с другим листом. Вядома, як же он мог тобі не сподобаться? Ариночка намалявала мой портрет. Поглядите, який он пригожий. Один у один, Кася. Ой, дякую, Ариночка. Я возьму подыходячую рамку и повешу портрет на стенку, каб яго адразу было бачна, калі ўваходзіш у пакойчык. Толькі не забудзься падзякваць юную мастачку. Абавязкова. Асабіста ад мяне Арына Балматкова атрымае невялікі падарунак. Так што чакай ліст цяпер ад мяне, Арыначка. А ўсім нашым гледачам мы зараз жа падорым яшчэ адзін мультфільм. Я б вельми хотела посябраваць с такими веселыми турбозаурыками. Это добрая идея. Але я раю усім знайсці себе сапраўдных новых сябров, а не мультипликацыйных. И это не означает, что не трэба сябраваць с теми, с кем вы давно знаёмыя. Може, у вашем классе з'явіўся новый вучань ці вучаніца. Возьмите его в свою компанию, да поможите им призвычаться в новом коллективе. Познаёмте новенького со своими сябрами. Расскажите, чем вы займаетесь, у какие гуртки записались. И, может, менавіта гэты сябр хутка станет вашим лепшим сябром. А мы ждаем усім цудоўнага дня. Самых добрых адзнак и цудоўнага настроя. И давайте домовимся про нашу наступную сустрэчу. Яна отбудется, як заўсёды, с ранку у нашим добраранку. И давайте поглядим еще один веселый мультфильм для замацавання доброго настроя.